У Дрыбіні открыли адноўлены гісторыка-этнаграфічны музей. Яго навуковую канцэпцыю і мастацкі праект рыхтаваў абласны краязнаўчы музей імя Раманава. У музеі 5 прасторных залаў, яны распавядаюць пра гісторыю края ад першабытных да нашых часоў. Зараз у фондзе музея больш за 4000 экспанатаў, шмат прадметаў быту, прыладаў працы продкаў дрыбінцаў, вялікая калекцыя рушнікоў, абразоў і гліняных вырабаў. На экспазіцыі таксама 2 стылізаваныя хаты, сялянская і мяшчанская. Цікава, што іх размясцілі адна супраць другой для большага кантрасту і параўнання. Многія рэчы перададзены ў фонд музея самімі дрыбінцамі. Частка набыта супрацоўнікамі музея ў антыкварных магазінах з усёй Беларусі. Як, напрыклад, экспанаты крамы гандляра ўжыванымі таварамі. Візітоўка дрыбіншчыны, шапавальства, безумоўна, у асобнай зале. Цікаўных паглядзець на гэтыя і не толькі экспанаты, цяпер тут заўсёды зашмат. Больше всего меня привлекают вот такого образа валенки. Они как бы сделаны уже в современном стиле. Какие тебе больше всего нравятся? Больше всего нравятся, конечно, вот такие, вот такого образа. С маками. Очень красивые, с маками. Появились вот карты представлены, которые относятся более к средним векам, тому времени и периоду, который менее был изучен и менее известен нам.